Упрыгожваць вуліцы і скверы абласнога цэнтра гарадскія азеляняльнікі пачалі яшчэ на пачатку мая. Нягледзячы на карэктывы надвор'я, перасяліцца з цяпліц камунальніка на гарадскія клумбы шматлікія кветкі паспелі ў адпаведны тэрмін. Всегда готовы встретить с красивыми клумбами. Высаживаем Московскую, Ленина, Машерова, где у нас, допустим, больше всего поток людей, Советская. На сегодняшний день мы уже высадили около 180 тысяч рассады. У нас посадочный материал: петуния, петуния ампельная, бегония, колеус. Как бы цветов много. І ўсё ж гэта толькі пачатак новай кветкавай эры ў гісторыі Брэста. Зрабіць абласны цэнтр горадам кветак — такую задачу перад азеляняльнікамі ставіць гарвыканкам. 30 ліпеня тут упершыню пройдзе вялікі кветкавы фестываль. Сярод конкурсных намінацый самы прыгожы букет, лепшае афармленне клумбы, лепшая карціна з кветак. Фестиваль задумывается как такое очень большое событие для нашего города. Там, конечно, мы сможем насладиться всем цветочным великолепием, которое будет создано. И будут самые различные выставки, конкурсы и театрализованный праздник. Удзельнічаць у фестывалі змогуць усе жадаючыя. Все это будет нашей совместной работой. Я призываю все организации и предприятия города Бреста. Мы хотим, чтобы и бюджетные, и коммерческие организации поучаствовали в этой инициативе, а также все-все брестчане. Давайте сделаем наш город краше. Яўгенія Мароз, Мікалай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст».